На телеканале МКТБ информаційний випуск «Новини час мясцовы». У студии працуе Алеся Ушакова и галоўнае сёння. Трухлявое жыллё пад знос у цэнтральным рэгіёне ўсё больш увагі надаецца рацыянальнаму выкарыстанню угоддзяў сельскагаспадарчага прызначэння. Асцярожна ледзяшы, сіноптыкі прагназуюць павышэнне тэмпературы. У гэты перыяд вялікую небяспеку прадстаўляюць наледзі на стрэхах дамоў. Памяці Дмітрия Гвішыяні удзельнікі міжнароднага турніра па ўшу «Саньда» разыгралі камплекты медаляў у асабістым і камандным першынстве. Выкарыстоўваць рацыянальна пад знос у цэнтральным рэгіёне 2018 годзе пайшлі 49 непрыдатных і неэксплуатаваных будынкаў і збудаванняў сельскагаспадарчых арганізацый. У ходзе рэкультывацыі без малога 17 гектараў вызваленых зямель пусцілі пад сельскагаспадарчае выкарыстанне. У цэнтральным рэгіёне ўсё больш увагі надаецца рацыянальнаму выкарыстанню угоддзяў сельскагаспадарчага прызначэння, паведамілі СМІ у абласным камітэце прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. Усяго за мінулы год было заарана і ўключана ў гаспадарчы абарот 667 гектараў пустуючых сельскагаспадарчых зямель. За іх плячыма эканамічная бяспека дзяржавы. 26 студзеня прафесійнае свята адзначылі працаўнікі мытных служб планеты. Маладзечынскі мытны пост функцыянуе на працягу 26 гадоў. І хоць падраздзяленне невялікае, але праца, што выконваецца супрацоўнікамі, каласальная. У наступным матэрыяле падрабязней. Абарона нацыянальнай бяспекі, жыцця і здароўя чалавека, навакольнага асяроддзя. Такая задача стаіць перад мытнымі органамі краіны. Маладзечынскі мытны пост паспяхова выконвае свае абавязкі для агульнай велічнай справы. Десяткі машин, сотні людзей за дзень. Лёгкай такую профессию не назовешь. Система таможенных органов в целом направлена ее работа на обеспечение экономической безопасности Республики Беларусь. Поэтому она не ограничивается только таможенным администрированием, скажем так. На сегодняшний день вся политика Государственного таможенного комитета направлена на то, чтобы способствовать торговому обороту наших субъектов хозяйства, которые занимаются внешнеэкономической деятельностью, способствовать развитию бизнеса в Республике Беларусь. Мытных спецыяльнасцяў шмат. Адны супрацоўнікі кантралююць тавар, што перасякае мяжу, іншыя займаюцца мытным транзітам, афармленнем мытных працэдур, дакументацыяй і нават праваахоўнай дзейнасцю. А вынік агульнай працы дазваляе упэўніцца, што бяспека ў надзейных руках. Поставленные задачи перед таможенным постом были выполнены. Совершены таможенные операции в отношении более 11 миллионов тонн грузов, пересекающих таможенную границу. В республиканский бюджет от деятельности таможенного поста поступило свыше 126 миллионов белорусских рублей. По результатам правоохранительной деятельности сотрудниками поста выявлено свыше 100 административных таможенных правонарушений, по которым изъято товаров на сумму свыше 800 тысяч белорусских рублей. Ва ўсе часы прафесія мытніка лічылася важнай і адказнай. На такой службе няма дробязяў. Кожнае дзеянне і рашэнне мае вялікае значэнне, нават калі здаецца паўсядзённым. Так лічаць самі мытнікі. Добрый день, таможенный контроль. Замначальника поста Максимов. Будьте любезны, документы на товар, документы на транспортные средства. Гэтыя фразы супрацоўнікі мытных служб прамаўляюць сотні разоў на дзень, але за гэтымі словамі, за наступнай праверкай дакументаў і грузу, бяспека дзяржавы азначыць і кожнага з нас. Тавар павінен адпавядаць заяўленым нормам і стандартам. Александр Максимов працуе на маладзечынскім пасту больш за 25 гадоў, амаль з пачатку стварэння мытнай сістэмы незалежнай Беларусі. Першае месца працы стала для мужчыны адзіным. За гэты час прафесійныя навыкі ператварыліся ў паўсядзённае жыццё. Начинали мы с бумажных журналов. Сейчас, сами знаете, информационные технологии, удаленные доступы, электронное декларирование. Работа меняется. Работа где-то трудная, где-то разная. Скажем так, подходы меняются, задачи меняются. Но всегда было, есть и будет задача таможенных органов – это все-таки экономическая безопасность страны. В любых условиях мы пытаемся эту задачу выполнить и выполнить хорошо. З новага года маладзечынскі мытны пост надзелены новымі абавязкамі. Ён пачаў выконваць і асобныя функцыі пагранічнай службы на чыгуначнай станцыі Маладзечна. Асаблівасць геаграфічнага становішча Беларусі, мяжа з 5 краінамі, садзейнічае ўмацаванню і развіццю мытных правіл і норм. Дзякуючы супрацоўнікам мытных служб эканамічныя інтарэсы краіны пад надзейнай абаронай. Хочу поздравить коллег
пожелать успехов в работе, достижения поставленных перед нами задач, карьерного роста, мудрости, терпения. В семье спокойствия и благополучия. Хотелось бы, чтобы все наши пожелания всегда сбывались. С праздником, дорогие коллеги! Аліся Ушакова, Александр Юский, МКТБ. Асцярожна ледзяшы. Уже заўтрашняга дня синоптики прагназуюць павышэнне тэмпературы. У гэты перыяд вялікую небяспеку прадстаўляюць наледзі на стрэхах дамоў. За перападаў тэмпературы і рэзкага павышэння слупка тэрмометра узрастае верагоднасць падзення ледзяшоў. Каб пазбегнуць непрыемнасці, будьце асабліва уважлівымі ў гэты перыяд. Звяртайце увагу на агароджаныя участкі дарогі і не спрабуйце перасякаць небяспечныя зоны. Часцей за ўсё ледзяшы ўзнікаюць над вадасцёкамі, таму менавіта гэтыя участкі фасада варта абыходзіць. Але каб не пацярпець ад бліскучых льдзінак, патрэбна не толькі глядзець уверх, а яшчэ звяртаць увагу на бледзянелы асфальт. Вялікі пласт лёду ствараецца якраз пад ледзяшамі. Спецыялісты рэкамендуюць па магчымасці не падыходзіць блізка да небяспечных будынкаў, не стаяць доўгі час пад стрэхамі, не пакідаць пад пад'ездамі дзяцей у калясках альбо санках. Бацькі павінны патлумачыць малым, як паводзіць сябе на вуліцы падчас адлігі. Таксама ў гэты перыяд не варта паркаваць аўтамабілі паблізу будынкаў, дзе ёсць наледзі і ледзяшы. Опасность для человека представляют даже не слишком большие сосульки. Зная элементарные законы физики, можно подсчитать, что во время падения даже 2-килограммовой сосульки с высоты обычного пятиэтажного дома она приобретает скорость порядка 60 км в час. Столкновение с такой сосулькой с машиной или с другим предметом может привести к очень неприятным последствиям. Прежде чем пройти под карнизами зданий или под кровлями зданий с сосульками, внимательно посмотрите на состояние обледенения. Старайтесь держаться на безопасном расстоянии от стены здания, с которой свисает снег или наледь. По возможности не ближе 3-4 метров. Не ходите по улице в наушниках, иначе вы не услышите шума падающего снега с крыши. При обнаружении сосулек обратитесь к руководителю организации, которая обслуживает ваш дом, с просьбой очистить карнизы и кровлю от образовавшейся наледи. Гарачы студзень. У вёсцы Дубрава 27 студзеня на пажары загінуў мужчына 1975 года нараджэння. Пра ўзгаранне ў цэнтр аператыўнага ўпраўлення паведаміла жыхарка гэтага населенага пункта. Выратавальнікі на месцы здарэння убачылі, што дом гарыць адкрытым полымем. Пры тушэнні пажару было выяўлена цела гаспадара дома пад будаўнічымі канструкцыямі. Найбольш верагодная прычына здарэння, на думку выратавальнікаў, неасцярожнае абыходжанне з агнём пры курэнні загінуўшага. Работнікі Маладзечынскага ГРАНЦ раюць усім грамадзянам устанаўліваць у жылых памяшканнях аўтаномныя пажарныя апавяшчальнікі і выконваць правілы пажарнай бяспекі пры пячным ацяпленні. Небяспека чыгункі. За апошнія 2 гады толькі на жалезных дарогах вобласці 10 падлеткаў атрымалі траўмы розных ступеняў цяжкасці. 6 з іх загінулі. Па словах старэйшага памочніка мінскага транспартнага пракурора, падлеткі атрымліваюць траўмы на аб'ектах чыгуначнага транспарту, грэбуючы элементарнымі правіламі бяспекі. Адны пераходзяць пуці ў навушніках, іншыя размаўляюць па тэлефоне, трэція ўпэўненыя ў тым, што паспеюць перабегчы ў неналежным месцы, ігнаруюць апушчаны шлагбаум і надыходзячы цягнік. У Маладзечынскім раёне за мінулы год траўмаваны 7 грамадзян. Непаўналетніх падлеткаў у ліку пацярпелых не было. З марай аб хрустальным жураўлі. Маладыя спецыялісты педагогі школ раёна сустрэліся на сцэне 9-й школы, каб вызначыць лепшых у сваім першым конкурсе прафесійнага майстэрства. На старт выйшлі 27 удзельнікаў. У фінале стараліся пакарыць журы і гледачоў крэатывам і гумарам 6 мацнейшых. Тэму працягне наш карэспандэнт. Магчыма, праз некалькі год хтосьці з сённяшніх дэбютантаў будзе абараняць гонар нашага краю на абласным і рэспубліканскім узроўні. А пакуль для 6 фіналістаў гэта, так бы мовіць, першая спроба не пера, а настаўніцкага майстэрства. Сапраўды, настаўнік, ён на ўсе рукі майстар. І урокі правесці, і відэапрэзентацыю прыдумаць, і дамашнія заданні творчыя падрыхтаваць. А яшчэ увесь свой талент і крэатыў паказаць на сцэне так, каб журы усміхалася, а гледачы апладзіравалі аднолькава шчыра і сваім молодым коллегам и их соперникам. Каждый учитель мечтает прийти к своей акме, к своей вершине. И, наверное, вот эта вот победа в конкурсе и будет являться первой ступенькой к достижению вот этой акмы вершины.
Зразумела, асіліць увесь творчы марафон у адзіночку не пад сілу нават мэтрам. Таму на конкурсе у кожнага з удзельнікаў свае групы падтрымкі, як на сцэне, так і ў зале. Адны прыдумвалі сцэнарый, другія монтировали видеофильмы, третьи стварали адпаведны антураж. Мы придумали сценку на основе «Маленького принца», то есть у нас будет такое что-то вроде космоса, и мы будем летать по планетам, на каждой планете будет что-то свое особенное. А перед тем, как выйти на сцену, конкурсанты проводили уроки в незнакомых классах и стварали портфолио. На сцене с гумором огучивали школьные проблемы, с якими уже поспели стыкнуться. Без юмора никуда нельзя. Я думаю, что в каждом конкурсе должна присутствовать доля юмора, чтобы немножко разрядить атмосферу, чтобы люди отдыхали, чтобы это была атмосфера праздника. В детстве я ходила в театральную студию, поэтому для меня это было не очень большим испытанием. Но, тем не менее, все это такие приятные хлопоты. И я рада сегодня находиться здесь. Сегодня Татьянин день, и я Татьяна. Поэтому все складывается как никогда удачно. Лаўры-пераможцы дасталіся настаўніку тэатральных дысцыплін гімназіі каледжа мастацтваў Валерыю Бабкіну. На другім месцы Алеся Харитончык, якая выкладае англійскую мову ў Красненскай школе. І дыплом 3-й ступені уручаны прадстаўніцы школы нумар 2 Тацяне Гаўрылюк. Яна таксама выкладае дзецям мову туманнага Альбіёна. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Памяти Дмитрия Гвишияни международный турнир по ушу саньда собрал у маладзечні спортсмену з 4 краін. Спаборніцтвы адбыліся ўжо ў 14 раз. Удзельнікі разыгралі комплекты медаляў у асабістым і камандным першынстве. На турніры пабывала і наша здымачная група. Кожны са спортсменаў, хто прыязджае на спаборніцтвы па ушу саньда маладзечна, напрыканцы студзеня ведае пра подзвіг курсанта ваеннай акадэміі Беларусі Дмітрия Гвишияни. Юнак тушыў пажар у пасажырскім цягніку і памёр у шпіталі ад апёкаў. Гэта здарылася 20 год таму. Дмитрий Гвишияни зачислен навечно в списке общевойскового факультета. Дмитрий Гвишияни своим подвигом показал, что всегда, в любое время, даже в мирное время, есть место подвигу. Что человек, который заботится о других людях, у которого есть чувство патриотизма и долга, он способен пожертвовать своей жизнью ради других людей. На этом примере мы воспитываем будущих офицеров. У якасці ганаровых гасцей на турніры бацькі Дмітрия Гвишияни, Марал Байкхановна і Барыс Рыгорович. Прадстаўнікі ўсіх каманд лічаць за гонар зрабіць з імі фото на памяць, атрымаць аўтограф і інфармацыю пра героя з першых вуснаў. Музей истории Великой Отечественной войны, поскольку наш сын Дмитрий Гвишияни считается наследником Победы. Вот. И это не мы сказали, это сказало руководство и военной академии, и Министерство обороны. Вот, то в зале наследника боевой славы есть экспозиция, посвященная нашему сыну Дмитрию Гвишияни. Кроме того, в Беларуси проходит 4 турнира, 3 международных и 1 республиканский. Больш 200 спортсменаў прынялі сёлета ўдзел у турніры па ушу саньда. Прадстаўнікі России, Украины, Казахстана и Беларусі змагаліся за права стаць лепшымі па алімпійскай сістэме. Прайграеш бой, і на гэтым твой удзел у спаборніцтвах заканчваецца. І ў кожнага з удзельнікаў свае віды на гэты турнір. Всі не переживають, тренер нас настроїв хорошо, що ви всі маємо виграти, що навіть якщо ми не виграємо, то все одно головне участь, а не победа. Это мой первый международный турнир. Ушу я занимаюсь уже 8 лет. Через 1 минуту я выйду на ринг, и мой соперник будет из Минска. Для многіх каманд турніру «Маладзечня» першы ў календары спартыўных спаборніцтваў у новым годзе. 44 вагавыя катэгорыі і 3 ўзроставыя групы даюць магчымасць выходзіць на рынг як чэмпіёнам, так і кадэтам. А кожнае спаборніцтвы на выездзе – гэта заўсёды добрая магчымасць для трэнераў ацаніць сваю работу, а для іх выхаванцаў – убачыць нешта новае. Если это выезд в другую область даже или в другой регион, в другую страну, это же, скажем так, не только рост спортсмена, но и рост личности. То есть мы в первый же день посетили музей Молодечно. Мы очень были поражены красотой города Молодечно, порядком, чистотой. Очень понравилось в Беларуси. Этот турнир обкаточный, то есть приехать посмотреть на своих ребят, на своих подопечных, взвесить все, сделать анализ и чтобы
лучше подготовиться к своим чемпионатам, к своим турнирам отборочным и чтобы там попасть в национальную сборную. Ушу сальда даволі папулярны від спорту як у Азіі, так і ў Еўропе. Магчыма, з цягам часу стане алімпійскім. А ў нацыянальнай зборнай Беларусі, упэўнены трэнеры, абавязкова былі б прадстаўнікі Маладзечынскага района. Молодечная команда в этом году не очень большая, где-то человек 15-17. У нас идет смена поколений, старшие кто-то уходят. Сейчас очень сильный состав маленький, где-то вот лет до 12 как раз, которые постоянно выступают на соревнованиях и даже результаты дают. Сёлетні турнір у агульнакамандным заліку, а заадно і пераходны кубак выйгралі гаспадары і прадстаўнікі спартыўнай дзіцяча-юнацкай школы алімпійскага рэзерву прафсаюза работнікаў АПК. Серабро у каманды Віцебшчыны, а третья прыступка п'едэстала гонору дасталася камандзе Дюшар нумар 7 горада Мінска. У асабістым заліку на рахунку маладзечынскіх спартсменаў 5 першых месцаў і 8 дыпломаў за другія і трэція. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Гэта ўсе навіны, што мы паспяваем расказаць вам. Наперадзе вас чакае прагноз надвор'я. Усяго добрага і да сустрэчы.